Ужо зараз до нашага эфіру далучаецца прадстаўнік Святланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях. Гэта Франак Вечорка. Франак, вітаем цябе. Добрый день. Можа, тады ад пачатку у працяг размовы з Паўлам Латушкам гаварылі з ім пра міжнародныя сустрэчы за апошні тыдзень, што адбылося. Ці можна дапоўніць карціну яшчэ і што было ў штабе Святланы Ціхановскай за апошні тыдзень? Так, безумоўна. Гэты тыдзень Святлана Ціхановская правяла ў Вільні на званках з лекарамі, мясцовымі супольнасцямі, студэнтамі. Гэта быў увесь тыдзень планавання дзейнасці да вясны. Таму што ўсе задаюць адно пытанне, які план, што рабіць, хочуць канкрэтыкі. Але ў сераду чацвер-пятніцы адбыліся важныя сустрэчы палітычныя. Адбыўся першы кантакт з Украінай. Дмітро Кулеба запрасіў Ціхановскую да размовы, да інаўгурацыйнай сустрэчы люблінскага трыкутніка. Адбыўся выступ Ціхановскай на вельмі аўтарытэтнай сустрэчы, арганізаванай Еўрапейскай радай міжнародных адносін, дзе яе вітаў міністр замежных справаў Францыі. І гэта, магчыма, першы высокаўзроўню кантакт пасля сустрэчы з Макронам, які пацвердзіў, што Францыя будзе падтрымліваць дэмакратычны рух. І Святлана Ціхановская выступіла таксама на некалькіх іншых важных канферэнцыях, асабліва канферэнцыя, арганізаваная інстытутам Русі. Гэта інстытут, які вывучае пытанні абароны і бяспекі, дзе былі і дэпутаты брытанскага парламенту, і аўтарытэтныя асобы, і эксперты. І я думаю, што... І таксама на гэтым тыдні, акрамя Украіны, таксама быў пэўны кантакт з расійскімі медыямі. І мне вельмі цікава паглядзець, які будзе эфект, на наступным тыдні пачуем. Гэтыя шырокія кантакты на вельмі высокім узроўні, на самым высокім, прынамсі Лукашенко і марыць пра такія не можа. Ці сведчаць яны пра тое, што Захад масава насамрэч успрымае Святлану Ціхановскую менавіта як адзіную прадстаўніцу беларускага народу, беларускай незалежнай дзяржавы дэмакратычнай? Абсолютно так. Святлана Ціхановская – гэта адзіны легітымны лідар. За яе прагаласавала больш за 50% беларусаў, і да наступных выбараў іншага прадстаўніка беларускага народа быць не можа. Яе сустракаюць з усімі дзяржаўнымі рэгаліямі, ёй прадастаўляюцца картэж, бяспека, яе сустракаюць па пратаколе, робяць пратакольныя фотаздымкі. Адзінае, дзе не было... дзе аднаго элемента не хапала, гэта на сустрэчы з Меркель. Не хапала супольнага фотаздымку перад сустрэчай і падчас сустрэчы. Але ў цэлым мы маем дзяржаўнага лідара. Задача цяпер, каб Святлана Ціхановская, каманда, Павел Латушка, усе, хто удзельнічаюць у гэтай міжнароднай працы, гаварылі адным голасам. І тут тры асноўныя слупы дзейнасці ў нас ёсць. Першае – гэта падтрымка, солідарнасць, другое – гэта ціск на рэжым, трэцяе – гэта справядлівасць. У першым мы гаворым пра міжнародныя кампаніі солідарнасці. 7 лютага будзе абвешчаны Міжнародны дзень солідарнасці з Беларусю, канферэнцыі па ўсім свеце. У солідарнасці мы таксама кажам пра падтрымку медыям. Вельмі шмат кажам пра падтрымку Белсата, Еўрапейскае радыё для Беларусі, Радыё Свабода, Тутбай, які зараз пазбавілі статусу СМІ. У другім ціск на рэжым мы кажам пра дэлегітымізацыю Лукашэнкі, выключэнне БТ з Еўрапейскага саюзу вяшчальнікаў, ОМОН і ГУБОПІК прызнанне іх тэрарыстычнымі арганізацыямі. Карпянкоў мусіць быць першы ў спісе тэрарыстаў і санкцыянаваных асобаў у еўразвязе. Гэта ўсё ціск, пазбаўленне рэжыму рэсурсаў, каб у рэжыма не было чым плаціць ОМОНу і каб ён быў вымушаны пайсці на дыялог. І трэцяе – справядлівасць, у якім у нас ёсць гіганцкі прагрэс за апошнія 10 дзён. Амаль 30 справаў падрыхтаваныя ў Польшчы, Чэхіі і Літве. Гэта справы ахвяраў супраць тых, хто іх збіваў, катаваў у Беларусі. Так званая універсальная юрысдыкцыя. І нарэшце распачатыя, рыхтуюцца да пачатку міжнароднае расследаванне, дакументы якога павінны быць у ідэале перададзеныя ў міжнародны трыбунал. І мы зараз таксама чакаем, хто будзе выбраны генеральным пракурорам міжнароднага крымінальнага суду. І мы маем вялікае спадзяванне, што новы пракурор прыме валявое рашэнне, каб узбудзіць, распачаць праверку па справе злачынства супраць правоў чалавека ў Беларусі. Ну і таксама гэты тыдзень, гэта таксама і сёння. Сёння можам яшчэ гаварыць пра вылучэнне Святланы Ціхановскай на Нобелеўскую прэмію міру. Гэта вылучэнне здзейсніў прэзідэнт Літвы, спадар Наўседа. Наколькі гэтае вылучэнне само па сабе, незалежна ад выніку, наколькі яно важна, наколькі яно можа дадаць вагі голасу вольнай Беларусі на міжнароднай арэне?
Ну, мы ў такой сітуацыі, калі любая згадка Беларусі мае значэнне. Беларуская тэма губляецца трошкі за расійскімі пратэстамі, за ковідам, таму што ўся Еўропа зараз занятая вырашэннем пытанняў з вакцынацыяй, напрыклад, з пераадоленнем вось гэтага пандэмічнага крызісу. І беларуская тэма прабіваецца вельмі рэдка ў міжнародныя медыі. Тое, што Святлану Ціханаўскую выручылі на Нобелеўскую прэмію, гэта навіна. Тое, што кожны дзень людзі працягваюць ахвяраваць сабой, пратэставаць, гэта навіна. І гэтыя пратэсты, якія вы, дарагія беларусы, праводзіце кожны дзень, яны дапамагаюць трымаць Беларусь на парадку дня. Без гэтых штодзённых пратэстаў у нас нічога не атрымаецца, прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці. Не ведаю, пераможа Святлана Ціханаўская, не пераможа. Мы ўжо маем Святлану Алексіевіч, якая робіць гіганцкую справу. Але нам вельмі важна выкарыстоўваць кожную магчымасць, каб пра Беларусь казалі у Берліне, у Брюсселі, у Вашынгтоне, у Маскве і ў Кіеве. І нам вельмі важна таксама далучаць і будаваць больш саюзнікаў. Мы ўжо зараз маем 40 дыпламатычных стасункаў з рознымі краінамі ў свеце, і мы хочам далучыць таксама сюды постсавецкія краіны. Мы зараз працуем над Грузіяй, мы зараз працуем над Украінай, над Малдовай. Я спадзяюся, ўжо ў бліжэйшы час у нас будуць вельмі важныя навіны для вас. Таксама прэм'ер-міністрка Літвы Інгрыда Шаманіце заяўляла пра падтрымку для ўцекачоў беларускіх, вялося там пра спрашчэнне міграцыйнай працэдуры, пра ўмовы для бізнесу, пераводу яго ў Літву. Маглі б вы штосьці падрабязней таксама пра гэта распавесці? Безумоўна. Літва і Польшча выдаюць бясплатныя візы для беларусаў, якія падаюць на так званую гуманітарную дапамогу, на гуманітарны калідор. Выдадзеныя сотні візаў. Сотні, тысячы чалавек часова вымушана эмігравалі, і яны ў любы момант змогуць вярнуцца ў Беларусь. Але таксама важна падтрымліваць той бізнес прадпрымальнікаў, якія пацярпелі пасля нацыянальнага страйку, фірмы якіх закрылі, каб яны мелі магчымасць хутка ўзнавіць свой бізнес, працягваць сваю працу, магчыма падтрымліваць дэмакратычны рух, пратэсны рух у Беларусі. І таму размова з Шымонітай, як і размова з польскім урадам раней, была вельмі важная, каб спрасціць працэдуры, каб зрабіць выключэнне, каб тым, хто вымушана пераязджае ці ў Украіну, пра гэта таксама, дарэчы, гаварылі з панам Кулебаю, ці ў Польшчу, ці ў Літву, каб яны маглі гэта вельмі хутка, безбалезна зрабіць і працягваць сваю працу. Але памятаем, што ўсё, што мы робім, павінна мець адну мэту, каб гэтыя беларусы маглі хутка вярнуцца ў Беларусь. Каб студэнты, якія атрымліваюць стыпендыю, маглі вучыцца, будучы ў Менску, ў Горадні, ў Гомелі, не выязджаючы. Трэба прыкласці ўсе намаганні, каб тая дапамога, якую мы зараз атрымліваем для Беларусі, каб яна ішла ў Беларусь, і каб людзі адчувалі, што ўвесь свет салідарны. Франя, яшчэ пытанне вось наконт уласна постсавецкай прасторы. Чаму гэта так здарылася, што лёд крануўся на украінскім кірунку? Ведаем, што Украіна, прынамсі так, адмоўчвалася пасля там шэрагу выказванняў, яшчэ таксама улічваючы эканамічныя цесныя сувязі афіцыйнай Беларусі, афіцыйнай Украіны. Чым можна патлумачыць тое, што Украіна упершыню выказалася публічна на самым высокім узроўні у бок Святланы Ціханаўскай? Ну і адразу, калі пра постсавецкую прастору, адносна Расіі, таксама, як сітуацыя выглядае на расійскім кірунку, бо ведаем, што, да прыкладу, пратэсты, якія зараз там адбываюцца, іх вельмі шмат хто параўноўвае, праводзіць паралелі з беларускай рэвалюцыяй, і на тле гэта, наўрад ці цяперашнія ўлады Расіі будуць хацець з сябрамі сваіх апанентаў мець нейкія справы. Ці там штосьці вядзецца, вось можна пра ўкраінскі і расійскі кірункі? Так, Валер, сапраўды вельмі істотна працаваць не толькі з Захадам, не толькі са Штатамі, Канадай, але і з тымі, хто былі ў савецкім блоку. І ва ўкраіне не было кантакту. Амаль 4 месяцы я спрабаваў завязаць кантакт, афіцыйны кантакт з міністэрствам, але гэта была прыватная перапіска збольшага, і ніякае афіцыйнае запрашэнне для Святланы Ціханаўскай не паступала. Безумоўна, украінцы вельмі баяцца дражніць, раздражняць Лукашэнку, таму што яны закупляюць энергію, яны супрацоўнічаюць, ёсць пастаўкі нейкіх дэталяў для ўзбраення. Памятаем, што Украіна вядзе вайну. І таму для іх зараз згубіць, цалкам пакінуць непрыкрытай мяжу з Беларусю, это значыць пусціць Расію
на мяжу. І таму яны вельмі асцярожна ставяцца да вось гэтых пратэстаў рэвалюцыі. Але ёсць вялізны ціск грамадства, таму што бальшыня ўкраінцаў вельмі сімпатызуюць беларусам, як і беларусы тым, хто прыязджаў тым, хто сімпатызаваў людзям на Майдане. І таму гэты ціск з грамадства, плюс заявы Лукашэнкі, абвінавачванні ў бок Украіны, што украінцы рыхтуюць там лягеры для беларускіх пратэстоўцаў, што падтрымліваюць рэвалюцыю, летні куклаводы, гэта вывела з сябе украінскія эліты. І што мы бачым за апошні тыдзень з Кулебаю і з украінцамі, што украінцы спрашчаюць умовы для рэлякантаў і уцекачоў з Беларусі, пра гэта ідзецца гаворка. Кулеба сказаў, што Лукашэнку больш афіцыйна не будуць называць прэзідэнтам, толькі былы прэзідэнт Беларусі. Гэта значыць, што адбываецца поўная дэлегітымізацыя. Ну і наступны крок, які мы чакаем, гэта сустрэча афіцыйная Святланы Ціханаўскай з кіраўніцтвам Украіны на любой тэрыторыі, ва Ўкраіне ці на нейтральнай. Гэта наша мэта, гэта наш план і тое, да чым павінны імкнуцца. А што тычыцца Расіі і іншых дзяржаваў, нам вельмі важна, каб Лукашэнку не прызнавалі асноўныя лідары свету. Тыя, хто вызначаюць міжнародную палітыку, тыя, хто засядаюць у Радзе бяспекі ААН. Таму нам трэба актыўней працаваць з Расіяй і з Кітаем. Вось гэта дзве дзяржавы, дзе ў нас ёсць поўны прабел. Расія не давярае, Святлане Ціханаўскай не давярае каардынацыйнай радзе. Мы бачым, што кантакты вельмі сціплыя, і я скажу нават таксічныя. Таму трэба пераканаць, што змены ў Беларусі не пагражаюць Маскве, што гэта будуць прагматычныя адносіны. Беларусь будзе працаваць у сваіх інтарэсах, але не ў шкоду сваім суседзям. Суседзі яны назаўжды, і трэба вучыцца працаваць разам. Ну і зараз Святлана Ціханаўская спрабуе працаваць з расійскімі медыямі. Было дадзена інтэрв'ю аднаму з самых папулярных пракрамлёўскіх медыяў. Неўзабаве гэта інтэрв'ю, магчыма, з'явіцца на публіцы. Паглядзім, які будзе эфект. Самае важнае тлумачыць Расіі, што гэта не супраць яе. Ну і з Кітаем. Вельмі важна, каб Кітай зразумеў, што інвестыцыі, якія Кітай зараз пакідае ў Беларусь альбо плануе Беларусь, не прападуць, не замарозіць. Ніхто іх не выкіне. Кітай можа працягваць працаваць у Беларусі не горш, а нават лепш без Лукашэнкі. Кітай гэта стратэгічны саюзнік Беларусі. Кітай быў такім, Кітай такім застанецца, і нам вельмі важна паслаць гэты месседж, над чым мы зараз і працуем. Франі, я удакладніць толькі хачу наконт працы з расійскімі медыямі. Ведаем, што на днях там чарговыя палітычныя маргіналы ў Беларусі такую ініцыятыву праявілі, каб прызнаць каардынацыйную раду тэрарыстычнай арганізацыяй. У Беларусі такі закон, як павернеш, так і выйшла. Усе мы цудоўна гэта ведаем. Калі раптам такое здарыцца, ці можа гэта перашкодзіць у гэтым кірунку па працы з расійскімі медыямі, таму што ведаем, што там дастаткова жорсткае нацыянальнае заканадаўства, яно забараняе там згадваць, напрыклад, назву арганізацыяў, якія прызнаныя тэрарыстычнымі. І ў сувязі з тым, што існуе гэты палітычны гібрид, саюзная дзяржава, ці ёсць тут нейкія пагрозы? Гэта ініцыятыва маргіналаў, палітычных маргіналаў. Для Крамля вельмі важна заставацца ў нейтральных, больш-менш нейтральных адносінах з каардынацыйнай радай, таму што гэта адзіны легітымны прадстаўнік беларускага народу, які прызнаюць асноўныя міжнародныя гульцы, які замацаваны ў законе ЗША, актам дэмакратыі ў Беларусі, які замацаваны ў рэзалюцыі Еўрапарламенту, ў рэзалюцыі Бундестагу. Каардынацыйная рада – гэта тая платформа, з якой і на базе якой будзе дыялог. І Расія гэта разумее. І калі там Ціханаўская, Целатушка могуць быць негатыўна ўспрымацца з боку Крамля, то каардынацыйная рада, яна не мае палітычнай пазіцыі, яна не мае палітычнага вектару. Гэта прадстаўнічы орган. Таму ўсе гэтыя законы, заявы, яны не маюць значэння. Як толькі Лукашенко аслабне, а ён аслабне з пацяпленнем, з узмацненнем вулічных акцыяў, з вызваленнем першых палітвязняў, а гэта, я спадзяюся, пачне адбывацца ўжо неўзабаве, таму што рэсурсаў рэжыма не так шмат засталося. Расейцам таксама прыйдзецца шукаць, з кім дамаўляцца, з кім перамаўляцца. Таму што цяпер, акрамя Лукашэнкі, у іх сапраўды у Беларусі няма саюзнікаў. Таксама падрыхтоўку да таго, каб прызнаць экстрэмісцкім бел-чырвона-белы сцяг, заявіла Генпракуратура. У адказ ужо 47 тысяч чалавек падпісалі петыцыю супраць гэтага, у той час, як у пракуратуру нібыта звярнулася 100 асоб. Вось параўноўваючы гэтыя лічбы, што можна сказаць пра такія захады? Чым кіруюцца тады ўлады, калі гатовыя пайсці на такі крок? Лукашэнкаўскі рэжым спрабуе раскалоць
падзяліць. Вось гэтая ўся казуістыка, ўсе гэтыя юрыдычныя гульні, ну, не маюць нічога супольнага з рэальнасцю. Я думаю, што яны на рэальнасці не ўплываюць. Усе гэтыя рашэнні, прызнанні, непрызнанні, яны будуць скасаваныя ў першы ж момант. Я думаю, што і цяпер усе рашэнні пракуратуры, лукашэнкаўскіх органаў мы не павінны прызнаваць. Байкот рэжыму. Мы яго абвясцілі пасля 9 жніўня. У яго няма ні легальнасці, ні легітымнасці. Таму давайце не прызнаваць гэтыя рашэнні, не прызнаваць гэтыя законы. Нашых паплечнікаў, сяброў, журналістаў судзяць па надуманых абвінавачваннях у турмах. І слухаць рэжым і прыслухоўвацца да іхніх законаў гэта, ну, смеху варта. Калі яны яшчэ забароняць чырвона-белы сцяг, то это просто будзе званочак, што, ну, сістэма ператвараецца не проста ў махровы такі мілітарны таталітарызм, а ператвараецца ў фашызм. Ну, можна чаго цягнуць, можна ўжо сказаць, што нешта падобнае, на жаль, ужо адбылося. Між тым, як толькі з'явілася гэта інфармацыя пра гэты анонс Генпракуратуры, з'явіліся меркаванні, якія мне асабіста падаюцца вельмі слушнымі наконт таго, што гэта можа быць папросту такое адцягванне ўвагі пратэстоўцаў ад сапраўды там важных і небяспечных для цяперашніх уладаў Беларусі тэмаў. То бок усе зараз пратэсты, давайце мы вакол чырвона-белага сцяга і не будзем гаварыць там пра злачынствы, пра адсутнасць выбараў, пра патрэбу змены ўлады, пра патрэбу змены эканамічнага вектору і скіруемся толькі ў адзін бок, у бок чырвона-белага сцягу. Ці як ты ацэньваеш вось гэткае меркаванне наконт таго, што это можа быць папросту такое адцягванне ўвагі? Я думаю, што сцяг – это все-таки асабістае рашэнне Лукашэнкі, стратэгія якая? Знішчыць візуалізацыю. Ім было страшна, калі яны бачылі сотні сцягоў на маршы свабоды 16 жніўня, потым на маршы вызвалення, на маршы адзінства. Ім было страшна, калі яны бачылі, як людзі вывешвалі гэтыя сцягі. Гэтыя сцягі – гэта візуалізацыя пратэсту. Калі іх схаваеш, тады пратэст становіцца такі неясны, шэры. І таму яны змагаюцца са сцягам. Але памятаем таксама, што любыя рашэнні, якія зараз робіць Лукашенко, спрацуюць супраць яго. Ён не разумее, што зараз ён робіць памылкі. І гэтыя памылкі паслужаць трыгерам для масавых выступленняў, для новых акцыяў, для новых маршаў. Таму хай забараняе, хай робіць. Я думаю, што гэта толькі будзе злаваць людзей, толькі мабілізаваць, толькі натхняць на барацьбу. Таму што цяпер, пасля забароны чырвона-белага сцяга, ён стане сакральным сімвалам. І ў першыя ж дні пасля падзення Лукашэнкі ён стане дзяржаўным. Абсолютно згодны з табою таксама. Дзякуй вялікі, Фране, за размову. Франак Вячорка, дарадца, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях, быў з намі на відэасувязі.